Сказки на слушна. Чэмпіёны па радасцях, гадасцях. Казка. Аўтар Алена Масла. Аднойчы у цёмным лесе у хатцы на курачай лапцы сядзелі пры стале і гулялі ў шашкі баба-яга, касцяная нага і цуда-юда паханая. Праўду сказаць, мухлявалі больш, чым гулялі. Тры галавы цуды-юды так саплі, што перамешвалі чорныя шашкі з белымі і здзімалі іх з дошкі. Бабуся-ягуся не адставала, спрытна хапала фігуркі праціўніка і хавала іх у сваіх лахманах. Праз гэта яны бясконца сварыліся і намагаліся давесці адно аднаму, што гулец насупраць і ёсць сапраўдны гад печаны. Гулялі дзень, гулялі два, на трэці стаміліся. Стала нецікава. Засумавалі. Бабуся-ягуся наварыла супу з мухамораў. Пад'елі, але не павесялелі. Запарылі гарбату з гадзючай цыбулі, папілі, а радасней не стала. Пачалі думаць, чым яшчэ сябе заняць. Раптам у небе захуло, і над хатай праляцеў самалёт. Ух, разляталіся! Сцяўшы зубы на ўсіх пашчах, прасычэла цуда-юда. За гэтымі самалётамі ў неба не падняцца, як бачыш, саб'юць. І не кажы, згодна заківала галавой баба-яга. Ужо і я асцерагаюся лятаць. Неяк трапілася на дарозе аднаму летаку, а ледзь адбілася памялом. Яму толькі крыло падрапала, а я памяло зламала. Напакутавалася, пакуль наладзіла. Тут засумуеш. У адзін голас уздыхнулі баба-яга і цуда-юда. Раптам у вачах бабусі-ягусі заскакалі чэрці. Прыдумала! Закруцілася яна на касцяной ножцы. Будзем конкурс ладзіць. От павесялімся. Які такі конкурс? Здзівілася цуда-юда і натапырыла вушы. Чула я днямі, як птушкі выхваляліся перад ляснымі жыхарамі, што яны найлепшыя стварэнні. Вычытала ў энцыклапедыі, дужа разумнай кнізе, якую замеў вучоны сыч, што летакі-самалёты ад птушак пачатак бяруць. А што ты думаеш, усё можа быць? Цыркнула слінай цуда-юда. Няхай сабе, паціраючы рукі, прамовіла баба-яга. А вось ад якіх менавіта птушак? Зладзім конкурс, няхай кожная давядзе сваё права продкамі летакоў самалётаў звацца. А весяліцца калі? Не скеміла цуда-юда. Эх ты, пакруціла галавой баба-яга. Як пачнуць паміж сабой высвятляць, хто лепшы, паб'юцца абавязкова. Вось і павесялімся. А, бабусенька, а, ягусенька, нарэшце скеміла цуда-юда. Без сумнёву, ты чэмпіёнка па розным радасцям гадасцям. Ды ўжо ж, стараюся ад цябе не адставаць. Зарагатала задаволеная баба-яга. Ускочыла ў ступу, махнула памялом і ўзмыла пад аблокі. Яна паляцела паведаміць птушкам пра конкурс. І ў хуткім часе ўсё наваколле гуло ад навіны. Пазляталіся да хаткі на курачай лапцы птушкі з усяго свету, а бабуся-ягуся і цуда-юда паселі суддзямі. Конкурс пачаўся з дакладу вучонага сыча. Мара пра палёты спрадвеку была ў людзей. Старажытныя грэцкія міфы таксама расказваюць пра яе. Майстра Дэдал зрабіў крылы з пёркаў і воску, каб ікар мог падняцца ў неба. Зачытаў вучоны сыч з энцыклапедыі і спытаў прысутных. Што гэта, як не спроба людзей пераймаць птушак? Птушкі ухвальна зашчабяталі, зашырыкалі, застракаталі, закаркалі. Шумелі так, што давялося бабусі-ягусі і цуду-юду ваты ў вушы напхаць. Абмеркаваўшы, што ў самалётаў, як і ў птушак, ёсць крылы, хвост, галава, лапы, шасі, птушкі аглядзелі кожнае сябе і суседзяў, нібы першы раз бачылі. І яшчэ раз пацвердзілі. Бясспрэчна, сталёвыя гіганты пайшлі ад нас. У маленькіх птушак ажно сілы прыбыло. Вось якая адметная яна грамада.
Цудоўненька! Ялейным голасам прамовіла бабуся Ягуся і штурхнула ў бок цуду-юду. Але ж, напэўна, былі першыя птушкі, на якіх сталі звяртаць увагу майстры. Не забывайцеся, пераможцам будзе той, хто давядзе сваё першынства. Дужа хацелася кожнай птушцы вылучыцца і звацца першай. Паважана выступілі наперад гарадскія галубы. «Думаем, што гэта былі мы», – правуркаталі яны. «Мы спрадвеку жывём побач з людзьмі, не інакш яны на нас нагледзеліся». «Вось невукі, а яшчэ радня», – абурыліся галубы лясныя. «Пакуль гарадоў набудавалі, і вы ў іх атабарыліся, былі мы, людзі на нас глядзелі». «Чакайце, панове», – заклікатаў журавель. Ад хвалявання ў яго на галаве ажно запалымнела чырвоная шапачка. «Прыгледзьцеся добра, магутныя летакі, падобныя да журавоў». «Падобныя!» – абурана зашыпелі лебедзі-шыпуны. «У гэтай важнай справе хіба можна быць недакладным? Падобныя ці непадобныя – пытанне спрэчнае. Мы вось чулі, што ёсць адмысловыя самалёты, якія завуцца белы лебедзь». «Калі на тое пайшло, – загагаталі гусі, – дык і мы маем што сказаць. Ці вы не чулі пра самалёта гуся? А ён, між іншым, у музеі ў Амерыцы стаіць. Хто яшчэ мае такі важкі доказ?» Ох, што пачалося пасля гусінай заявы! Лёталі ластаўкі, маланкай мільгалі стрыжы, планавалі ў паветры буслы, узмывалі над зямлёй чайкі. Крычалі, спрачаліся пра размах крылаў і хуткасць палёту. Зачапілі за жывое каршуноў, груганоў, ястрабаў, драпежных птушак. А ў тых гаворка кароткая, хапу-лапу, і паперлі меншых крыкуноў за аблокі. Пер'е ляціць, гавалт стаіць, птушкі ўжо і забыліся, з чаго сыр-бор разгарэўся. Распалася грамада. А бабуся Ягуся з цудам-юдам нацешыцца не могуць. Як сапраўдныя чэмпіёны пры стале сядзяць, зёлкі папіваюць, мухаморамі заядаюць, з вакна за птушынай бойкай назіраюць і больш не сумуюць. Конкурс задаўся выдатны. Казкі на слушна.